20 лістапада, серада. Вітаю гаспадарства, гэта Белсадзум, Сергей Падсасонны. І ўжо праз момант у нашым выданні. Страхі Лукашэнкі сам жа стварыў орган, з якім не зусім ведае, што рабіць. Парадокс усебеларускага народнага сходу. Размовы пра мір і дзеянні вайны. Крэмль пагражае Кіеву, але гучаць чарговыя версіі шляхоў да перамоваў Расіі ды Украіны. Пазначаныя жоўтым песні беларускага болю. Праваабарончы цэнтр «Вясна» супольна з творчымі дзеячамі прэзентаваў музычны альбом пра палітвязняў. Чым бліжэй да шоу пад назваю «Прэзідэнцкія выбары ў Беларусі», тым больш рэжым намагаецца стварыць атмасферу страха ўнутры краіны. Гэтак званыя сілавікі ладзяць аблавы па ўсёй краіне, а каб сабраць подпісы ў падтрымку Лукашэнкі, людзям на прадпрыемствах пагражаюць звальненнем або пазбаўленнем службовага жытла. Страхі ж самога дыктатара ўнутры ягонага атачэння. І звязаныя яны з гэтак званым усебеларускім народным сходам, нібыта найвышэйшым прадстаўнічым органам народаўладдзя. Палітычны аналітык Александр Класкоўскі у сваім артыкуле на старонцы інфармацыйнага агенцтва «Позірк» адзначыў, што Лукашенка ў перспектыве ўсведамляе пагрозу двоеўладдзя, што зыходзіць ад УНС. Бо згодна з цяперашняй канстытуцыяй сумяшчаць кіраўніцтва дзяржаваю і гэтым сходам дазволена толькі яму. А на відэасувязі паліталагіня Аліна Харысава. Вітаю. Вітаю. Спадарыня Аліна, якія ж галоўныя страхі ў сённяшніх умовах у Александра Лукашэнкі, як вы бачыце? Добрае пытанне. Я думаю, што галоўныя страхі ў Александра Лукашэнкі ў тым, што будзе адбывацца пасля выбараў і ў першую чаргу на міжнародным узроўні. Таму што стаіць перад ім пытанне, ці яго прызнаюць як легітымнага кіраўніка, ці не. Ён ўсё ж такі яшчэ не страчвае надзею, што ўсе яго гэтыя сігналы, як мне гэта бачыцца, дадуць нейкае паразуменне міжнародным актарам, што ён легітымны прадстаўнік. То бок хвалюе тое, што будзе на міжнародным узроўні, а тое, што будзе ўнутры краіны, ці там хвалявацца няма за што? Канечне, хочацца пазбавіцца ад усіх рызыкаў, і таму я думаю, што гэтыя ўсе хвалі рэпрэсій, яны зараз вельмі павялічваюцца, але я думаю, што рэжым разумее і робіць усё магчымае, каб не былі магчымымі пратэсты. З-за гэтага паставілі выбары на зіму, з-за гэтага нікога не дапускаюць нармальных альтэрнатыўных кандыдатаў, з-за гэтага ствараюцца перашкоды для ініцыятыўных групаў іншых кандыдатаў, і з-за гэтага ёсць прымусы падпісвацца пад імёнамі кандыдатаў унутры краіны. Таксама аналітык Александр Класкоўскі звяртае ўвагу на тое, што Лукашенка па сутнасці баіцца яшчэ таго, чаго сам стварыў усебеларускі народны сход, так, і пра гэта разважае. Кажа пра тое, што на апошняй сустрэчы з лідарамі гэтак званымі Лукашенка кажа, нельга, каб усебеларускі народны сход рабіў усё зверху, то бок быў над уладай прэзідэнцкай. То бок, як гэты страх ацэньваеце? Я менавіта лічу, што гэта ўвогуле не страх. Для мяне вось гэты сход, гэта такое сабранне, гэта такое, ведаеце, вялікая саветчына, калі трэба хоць неяк паказаць, што ён легітымны, то бок выбары яны дыскрэдытавалі Лукашенка ў 2020 годзе, і трэба, каб хоць хтосьці яго абраў. І так як ён у галаве гэтага органа, гэтай структуры стаіць, я не думаю, што ён баіцца гэтай структуры. Ніхто іх не абіраў, гэта ўсё тыя ж стаўленікі рэжыма, і гэта проста як яшчэ адзін сімвал таго, што ён вось легітымны прадстаўнік, што хоць яны яго абралі, і плюс гэта вялікая, як мне бачыцца, такая паблажачка, не паблажачка, як гэта сказаць-то добра, што гэта такі сімвал для людзей, якія фанаты Савецкага Саюза, што вось у нас сход, і яны абралі нашага вось вождя. Вось.
Але пры гэтым гэты правадыр увесь час паўтарае пра тое, што ён жа не вечны і надыдзе час, калі па аб'ектыўных альбо іншых прычынах ён знікне з улады. І тут працягну думку Класкоўскага, які гаворыць пра тое, што мы можам, беларусы могуць апынуцца ў сітуацыі, калі дзяржава будзе без выразнага лідара. Згодныя? Я згодная з другім выказваннем, але давайте узгадаем, колькі Лукашенко ўжо казаў, што вось я ж не вечны, я хутка сыйду з улады і так далей. Гэта ўжо сапраўды смешна слухаць. Гэты чалавек не адпускае ўладу і не будзе адпускаць уладу. Я асабіста бачу, што там толькі ці смерць, ці, я не ведаю, апакаліпсіс нейкі пазбавіць яго ад улады. Гэта стварае, канешне, рызыкі, але мы не можам казаць, якія менавіта рызыкі. То бок, канешне, там няма ніякага такога выдатнага лідара з боку праўладных нейкіх людзей, таму што проста ім ствараюцца ўсе перашкоды. Як толькі хтосьці набірае папулярнасць, то гэты чалавек ці трапляе за краты, ці, я не ведаю, усе шляхі яму закрываюцца ва ўладзе. Трэба, каб усе былі супер такія пад кіраўніцтвам таго, каго трэба, каб выконвалі ўсё, што ім кажацца зверху. Але там жа ёсць і іншыя перашкоды. То бок, калі Беларусь пазбавіцца Лукашэнка, то там можа і хтосьці з Расіі прыйсці. То бок не прыйсці, а проста заслацца. Мы не ведаем, што будзе адбывацца з Расіяй. То бок там вельмі шмат фактараў, і зараз баяцца таго, што калі Лукашенка сыйдзе з улады, што ў нас не астанецца выдатнага лідара, там шмат чаго трэба баяцца. Ці варта баяцца таксама з улікам таго, што на баку апазіцыі няма адзінага выразнага лідара цяпер, ці ўсё ж такі ёсць такі лідар? Я б ўсё ж такі сказала, што ёсць кансалідаваная пазіцыя апазіцыі дэмакратычнага руху аб тым, што нам патрэбныя празрыстыя выбары. І на гэтым ёсць кансалідаваная пазіцыя дэмакратычнага руху, і ніхто з гэтым не будзе спрачацца. То бок ёсць нейкі план, некае бачанне развіцця на першы час у Беларусі, і я думаю, што так і патрэбна быць. То бок мы не патрэбна абіраць у дэмакратычных сілах некага лідара і казаць, што вось гэта наш наступны прэзідэнт. Наступнага прэзідэнта павінны выбіраць беларусы. Беларусы ўнутры Беларусі, беларусы, якія з'ехалі, павінны таксама мець гэтае права. Але кансалідаваная пазіцыя, потому што патрэбна адбывацца пасля таго, як Лукашенка сыдзе, яна ёсць. А як пакуль адбываецца гульня ў выбары, баіцца ці не баіцца гэтага Лукашенка? Пра гэта трэба ўсюды казаць. Дзякуй за гэтую размову. Паліталагіня Аліна Харысава на відэасувязі. Дональд Трамп збіраецца паразмаўляць з Пуціным наконт Украіны бліжэйшым часам, паведаміла інфармацыйнае агенцтва Bloomberg. Іншая ж замежная медыа The Economist апублікавала угоды на перамовах паміж Кіевам і Крамлём, што могуць адбыцца ўжо на лета. У гэтым спісе, між іншага, згода Украіны са стратаю часткі тэрыторыяў. Пакуль жа ва ўкраіне рыхтуюцца да беспрэцэдэнтнай пагрозы. Праз імавернасць масаванай паветранай атакі з боку Расіі у Кіеве зачынілася амбасада ЗША. Пазней на такі ж крок пайшлі дыпламатычныя прадстаўніцтвы Грэцыі ды Іспаніі. Грамадзянаў гэтых краінаў, якія цяпер на тэрыторыі Украіны, заклікаюць да максімальнай асцярожнасці. Паводле папярэдняй інфармацыі, Расія можа выпусціць балістычную ракету сярэдняй далёкасці РС-26 «Рубеж». І ўжо цяпер гэтую тэму спадарства абмяркуем з ваенна-палітычным аглядальнікам групы «Інфармацыйны супраціў» Александр Коваленко на відэасувязі. Вітаю. Доброго дня. Спадару Александр, пачну, пэўна, з самага актуальнага. Пагроза стратэгічна-балістычнай ракеты «Рубеж». Амерыканская амбасада закрылась. Таксама па гэтым прыкладзе ідуць іншыя заходнія амбасады ў Кіеве. Якая рэальнасць гэтай пагрозы? В действительности Россия на сегодняшний день в вопросах ракетного вооружения продемонстрировала весь тот потенциал, который у нее был на уровне тактического, оперативно-тактического вооружения. В целом, единственное, что осталось, это уже, конечно же, баллистические ракеты такого уровня, как межконтинентальная баллистическая ракета, в том числе РС-26 «Рубеж».
Но, конечно же, она не будет содержать ядерной боевой части. Ядерного удара не предвидится по территории Украины. А вот может ли она содержать боевую часть конвенционного типа, то есть, ну, например, осколочно-фугасного типа на 1,2 тонны, вполне возможно. Поэтому не исключено, что да, действительно, Россия испытает эту ракету именно в рамках конвенционного вооружения. А чаго гэтым хоча дабіцца ўласна Пуцін? Я разумею, што з вайсковага гледжання выпрабаваць, як гэта дзейнічае, але ёсць жа за гэтым ідуць палітычныя мэты. Ну, конечно же, он таким образом пытается продемонстрировать некий ответ на ту информацию, которая появилась в открытых источниках, в СМИ, относительно разрешения Украине от Белого дома нанесения удара по территории Российской Федерации западным вооружением. Ну, как-либо ответить непосредственно НАТО, а непосредственно США, ну, конечно же, Путин не может. Россия в данном случае просто совершит акт самоубийства. Поэтому он будет демонстративно, таким образом, демонстративно угрожать Западу на территории самой Украины. Хотя, если обратить внимание на тот факт, что Украину неоднократно бомбили, наносились удары ракетами с боевой частью около тонны, это, например, ракета Х-22, непосредственно, то рубеж немногим мощнее. То есть мы видели по мощности уже такое оружие, которое наносило удары по территории Украины. Единственный минус, конечно же, будет сложно быстро зафиксировать пуск такой ракеты, поскольку пуск ракеты Х-22 – это ракета воздушного базирования, она размещается на Ту-22М3, и взлет самого самолета уже сигнализирует об опасности. Отследить сухопутную пусковую установку рубежа будет довольно-таки проблематично. Таксама на гэтым фоне з'яўляюцца чарговыя размовы пра тое, што будуць мірныя дамоўленасці. The Economist піша пра тое, што гэтыя перамовы паміж Расіяй і Украінай маюць адбыцца ў 2025 годзе, і ізноў жа з'яўляюцца ўжо вядомыя старыя пункты, што Украіна мусіць у гэтай сітуацыі аддаць частку тэрыторыяў і застацца па-за блокам НАТО. Як на гэта рэагаваць? Сам по себе пункт относительно того, что Украина должна отдать часть своих территорий, он абсолютно и полностью несостоятельный. На это не согласится ни Украина, не согласится и Россия, поскольку для России важно захватить всю территорию Украины. К тому же в Конституции России прописано, что Херсонская и Запорожские области – это часть территории России. А мы, как знаем, насколько известно, части этих областей, они под контролем Украины. Путин никогда не согласится на подобные условия. А как быть с Харьковщиной, Харьковской областью, которая никак не прописана в Российской Конституции? Но тут много парадоксов. Как быть с Курской областью, которая уже может быть прописана в украинской конституции. То есть, опять-таки, пункт сам по себе крайне-крайне дискуссионный. И, помимо всего прочего, президент Украины Владимир Зеленский неоднократно акцентировал внимание на том, что только возвращение границ 1991 года может быть единственным условием завершения войны. У той же час шэраг аналітыкаў гаворыць пра тое, што вяртанне ў межы 91 года абсалютна нерэальны. Тут не толькі мы маем гэтыя выцекі пра мір, а шмат замежных экспертаў кажа пра гэта. Тут все зависит от времени. Тут все зависит от времени, поскольку, мы помним Вторую мировую войну и как разрасталась нацистская Германия. Кто бы мог подумать в 1942 или 1943 году, что она уменьшится опять-таки до своих границ, и все суверенные границы государств, которые она захватывала, и тех территорий, которые она захватывала, они будут освобождены. Тут главное инструментарий, который используется, тактика, стратегия, а не просто желание, банальное желание одного из мировых лидеров создать на мировой карте еще один замороженный конфликт. Пытанне, наколькі заходнія лідары не будуць задаволены гэтым замарожаным канфліктам. Галоўнае, каб прыпыніць дапамогу, галоўнае, каб была нейкая стабільнасць, прынамсі хоць на нейкі тэрмін.
стабильности не будет никогда в таких условиях, поскольку цель Путина – это захват территории. І тут таксама запытаюся пра тое, як увогуле могуць атакамсы, калі ёсць дазвол на іх ужыванне па тэрыторыі Расіі, могуць змяніць гэты лёс вайны, улічваючы, што ва ўкраіне гэтых ракет не так шмат. Атакамс. Дело в том, что Атакамс – это один из разновидностей дальнобойных ракет. Сейчас мы приближаемся к тому рубежу, когда будет сняты ограничения, я более чем в этом уверен, по нанесению ударов по территории Российской Федерации Storm Shadow Scalp AG. Далее это AGM-158 и AGM-154. Это также дальнобойное оружие с дальностью до 300 километров, дальнобойные средства поражения. Поэтому не только об Атакамс будет подниматься вопрос. И в целом это, скажем так, это переходной период. Это возможность Украине решать на территории Российской Федерации свои задачи посредством этого вооружения до того момента, когда будет выведено в серийное производство свое собственное ракетное дальнобойное вооружение. И президент Зеленский не так давно уже анонсировал объемы серийного производства новых типов модификации ракет Р-360 ПКРК «Нептун» и большого количества ударных дронов. Поэтому рассматриваем это разрешение и западные виды вооружений исключительно как такой себе переходной период. Гэта таксама на той выпадак, калі Дональд Трамп адмовіцца ад дапамогі для Украіны? Да, рассматривается такой экстремальный вариант, что Дональд Трамп может в определенном смысле не заблокировать, он не может просто заблокировать помощь Украине. Это невозможно. Хотя бы по вопросам производства вооружений, долгосрочным контрактам военно-промышленного комплекса США, который получил основные контракты еще при президенте Байдене. Трамп не сможет отменить эти контракты, то есть люди будут увольняться. Если люди будут увольняться, сокращаться производство, это убытки компании ВПК. А компании ВПК, к слову сказать, они как раз и были, они размещены в Южных Штатах в основном, это в основном Южные Штаты, где находятся основные монополисты, и они поддержали Дональда Трампа. У меня есть сомнение, что они его поддержали, предчувствуя, что он будет сокращать им производство. Как раз будет все наоборот. Но даже если какой-то наступит переходной период, опять-таки период, когда будет снижена помощь, сокращена помощь, но это будет временное явление, то на этот случай есть и европейские партнеры, и могут появиться совершенно неожиданные новые, например, в дальневосточном регионе. Дзякую вам за гэтую размову. Александр Коваленко, военно-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў» на відэасувязі. Чытайце і глядзіце нас таксама ў Тэлеграм. Дастаткова навесці камеру вашага смартфона на QR-код, які няспынна бачны на вашых экранах. Перайсці проста, аднак памятайце, што гэта яшчэ мусіць быць бяспечна для вас. Тое ж датычыцца і нашай інтэрнэт-старонкі belsat.eu. Пры ўмове бяспекі зазірайце і туды. Былы лукашэнкаўскі міністр унутраных справаў мае бізнес у акупаваным Марыупалі. Владзімір Наумаў, які кіраваў МУС на пачатку 2000-х, займаецца экспартам збожжа і кармоў праз Марыупальскі порт, высветліла каманда Buy Insight. Пастаўкі ладзіць зарэгістраваная ў Маскве кампанія «Зорка Фуд», 3/4 долі, у якой належаць экс-чыноўніку. Пра іншыя навіны вакол Беларусі і ўнутры краіны у нашым аглядзе. Прынамсі 11 дронаў тыпу «Шахет» ноччу заляцелі ў Беларусь, паведаміў тэлеграм-канал «Беларускі гаюн». Яны рухаліся ў кірунку Брагіна, Мазыра і Гомля. Маніторынгавы рэсурс пацвердзіў, што 4 з гэтых беспілотнікаў вярнуліся ў паветраную прастору Украіны і Расіі. Авіяцыю беларускія вайскоўцы не ўздымалі. 4 гады мінула з пахавання Рамана Бандарэнкі. Развітацца з героем плошчы Пераменаў 20 лістапада 2020-го прыйшлі тысячы людзей. Раман Бандарэнка памёр у менскім шпіталі хуткай дапамогі, куды яго прывезлі з РУ з цэнтральнага раёну з надзвычай цяжкімі траўмамі галавы. Напярэдадні гэтага 31-гадовага Менчука збілі ў двары ягонага дома на плошчы Пераменаў, дзе невядомыя зразалі бел-чырвона-белыя стужкі.
КНДР дадаткова адправіла Расіі гаўбіцы і рэактыўныя сістэмы залпавага агню. Гэтую інфармацыю пацвердзіла паўднёва-карэйская выведка. Там таксама яшчэ раз заявілі, што вайскоўцы з КНДР удзельнічалі ў баявых дзеяннях разам з падраздзяленнямі расійскіх войскаў. Аднак маштабы пэўных аперацыяў і страты дакладна яшчэ невядомыя. Кампанія SpaceX амерыканскага бізнесоўца Ілона Маска запусціла гіганцкі звышцяжкі касмічны карабель «Старшып» у 6-й выпрабавальны палёт. За стартам, які прайшоў у штаце Тэхас, назіралі як сам мільярдэр, так і прэзідэнт-элект ЗША Дональд Трамп. Ракетная сістэма вышынёй больш за 120 метраў прызначаная для высадкі астранаўтаў на месяц і дастаўкі экіпажаў на Марс. Пазначаныя жоўтым. Гэтак называецца музычны альбом пра палітычных вязняў у Беларусі, які прэзентавалі праваабарончы цэнтр «Вясна» сумесна з паэтамі, акторамі, музыкамі ды іншымі творцамі. У працы над зборнікам паўдзельнічалі і былыя палітычныя зняволеныя. Пазначаныя жоўтым – гэта 6 кампазіцыяў, што адлюстроўваюць шлях палітвязня ад затрымання да вызвалення. Тэксты песень напісаныя на падставе рэальных сведчанняў апанентаў рэжыму за кратамі. Да таго ж, у аранжаванні выкарыстаныя архіўныя запісы затрыманняў, судовых працэсаў і галасоў палітычных вязняў. Між іншага можна пачуць бразгат кайданкоў Марыі Калеснікавай ці гукі затрымання Сергея Ціханоўскага. І ўжо цяпер на відэасувязі аўтарка ідэі, менеджерка праекту «Пазначаная жоўтым» Крысціна Дробыш, вітаю. Добрый день, вітаю вас. Крысціна, каму адрасаваны гэты праект перадусім? Слухайте, для мяне ён адрасаваны, в прынцыпе, усім, потому что я адзначала і там у каментарах для весны, што так ці іначай гэтая тэма закранула кожную з нас. Таму у кожнага з нас і кожнай ёсць хтосьці блізкі, хто сядзіць, знаёмы. Так ці іначай, мы ўсе пазначаныя жоўтым, так ці іначай. Таму, канешне, для мяне гэта для ўсіх, але калі казаць ўжо зусім там вузка, што называецца, канешне, гэта хацелася зрабіць для і пра, не для, а хутчэй пра людзей, которые прайшлі, скажем так, найбольшую ступень гэтага жаху, которые пабывалі там усярэдзіне, которые застаюцца там усярэдзіне. Таму для нас было асабліва важным выкарыстаць дакументальныя запісы, асабліва тых, хто не можа не выказацца і не мае сувязі, у каго няма магчымасці проста сказаць услых. Гэтыя кліпы, гэтую музыку, гэтыя кампазіцыі можна слухаць на Ютубе у тым ліку. Я сёння слухаў, а таксама прачытаў адзін з каментароў. Выдатная праца, цягучая, цяжкая, зацягваючая, быццам бы ў дрыгву. Вельмі шмат у нас болі і шмат болі ў гэтых трэках. Так, весёлага, канешне, тут, мякка кажучы, няма. І вельмі цяжкая і праца была, і трэкі таксама, яны, для мяне яны як спроба пракрычацца, напэўна, таму што страшна выказацца, страшна сказаць, і уж там тым больш пракрычацца. Ключавым, напэўна, для мяне сталася, вось з чаго завярнулася гэта трэк «Суд», таму што ў судзе чалавек сядзіць у клетцы і не мае права сказаць нічога. А калі штосьці кажа, то гэта максімальная стрыманасць, гэта словы, которые дазволены. А што адбываецца ўсярэдзіне ў гэтага чалавека? Вось таму для мяне гэта вось акурат тое, што адбываецца ўсярэдзіне, гэта ёсць пра ўвесь альбом. І таму для мяне асабліва стаў жахлівым і ценным адначасова, як бы гэта цынічна не гучала, момант у трэкі «Суд», дзе гучыць крык Сцепана Латыпова, калі ў яго падчас суда здарыўся зрыў. Гэтага аўдыё нідзе не было апублікавана, таму што, і я спадзяюся, што не будзе, таму што это жахліва. Я шчыра могу сказаць, што это самае страшнае, што я чула ў сваім жыцці. Для мяне асабліва ценна, што гэты крык, который чулі толькі людзі ў зале суда, змог прагучаць тут. І гэта заўсёды да дрыжыкаў. Я разумела, з чаго складаецца гэты трэк, а я ўсё адно слухаю, і мяне заўсёды працінае. Уласна, як чалавек, які працуе ў інфармацыі, увесь час ад самага пачатку гэтых тэмах, увесь час гэта чуеш, але ізноў жа, калі пачаў праслухоўваць гэтыя трэкі, то адбываецца нейкае такое вяртанне памяці ў тыя самыя падзеі, у тыя самыя навіны, пра якія мы распавядалі. Што для цябе персанальна было самае складанае
у працы над гэтым праектам? Чытаць кіламетры тэкстаў. Калі мы рыхтавалі, то бок мы разумелі, што каб скласці максімальна дакументальныя тэксты, которые будуць перадаваць усё тое, што адбываецца з людзьмі, нам трэба перачытаць безліч тэкстаў. Я чытала ўсё, што траплялася. Вясна, Байсол, усё, што ў вясны, канешне, вялізныя архівы. Усё, што можна было прачытаць. Канешне, я далёка не ўсё прачытала. Добра, калі там 5% якіх-небудзь. Але гэта адбывалася месяцамі. Калі ты ходзіш, чытаеш дазіравана, таму што чытаць шмат гэта вельмі цяжка. Я не разумею, як працуюць праваабаронцы вясны, і не толькі, проста не разумею, я кланяюся шчыра. Таму чытаць, паглыбляцца, таму што яно цябе забірае. Мая задача была выбраць адтуль нейкія ключавыя проста фразы і з іх скласці гэтую гісторыю. А гэта 6 трэкаў. І самае складанае это дзеці. Таму што я змагалася за гэты трэк, таму што пра тэму дзяцей вельмі мала сказана. Яны нібыта існуюць і дзесьці там падымаюцца, быў падкаст на вясне, часам Байсол нешта кажа. Самым вялікім зборнікам інфармацыі стала кніга Ольгі Вялічкі ад 2 до 15 «Мая мама ў турме». І вось перачытаць гэта было вельмі траўматычным досведам. Таму што заўважыць вакол, што насамрэч, што адбываецца з дзецьмі, которые бачылі, як затрымліваюць іх бацькоў, которые плакалі і падалі, прасілі не забірайце маму, не забірайце тату, пра што яны мараць, што яны сняць. Гэта вельмі жахліва. Таму, напэўна, вось гэты момант стаўся самым складаным. Зноў паглыбіцца свядома на максімум у тое, што было і тое, што ёсць. І сустрэцца з гэтымі дзецьмі твар у твар, насамрэч фізічна мы бачыліся твар у твар і размаўлялі, і гэта можна пачуць у апошнім трэку. Пагаварыць з імі, як яны чытаюць лісты да мамы і папы, которые сядзяць, пра што яны мараць, як яны разважаюць праз іх людзей. І гэта таксама да таго злачынства, якое адбываецца супраць гэтых дзяцей, супраць маленькіх беларусаў. Таксама мяне ўразіў трэк пасля вызвалення, калі тэлефануе чалавек, які выходзіць з-за кратаў, а другі сябар, з якім яны разам, імаверна, былі на пратэстах, кажа пра тое, што давай не пра палітыку. Лепш маўчаць. Гэта не прыдуманая гісторыя. Я адразу скажу, што гэта рэальная гісторыя, гэта рэальная размова і гэта рэальная фраза. Там яшчэ была фраза, пра што пагаворым. Мас скончылася на «не знаю», а ў арыгінале там было пра надвор'е. Але мы вырашылі мастацкі гэта так захаваць. Гэта рэальная гісторыя, расказаная палідзняволеным паводле рэальных падзей. Прычым мы так яшчэ заакцэнтавалі таго, што размова адбываецца менавіта з беларускамоўным і расейскамоўным чалавекам паміж імі. І не было задачы кагосьці асудзіць, тыкнуць пра тое, што глядзі. Не, была задача пра тое, што быў палідзняволены чалавек, который выйшаў са зняволення, гэта Алесь Папковіч, которому балела і было што сказаць. І гэта ягоная спроба сказаць. Я вельмі радая, што ён далучыўся да нас, і гэта вельмі ценна, што па сутнасці адзін з тэкстаў напісаў рэальны палідзняволены, выканаў рэальны палідзняволены. Таксама у Талана да нас далучылася. І гэта ягонае выказванне. Якое б яно не было спрэчнае, але вось далей, пасля ўжо выпуску альбома, каментавалі таксама іншыя палідзняволеныя, которые праслухалі, і яны сказалі, што гэта проста як-нібыта з маіх словаў знята. І па гэтаму давайце гаварыць не пра надвор'е, а ўсё ж такі узгадваць тых, хто знаходзіцца там, памятаць пра тое, што адбылося з тымі, хто выйшаў. І дзякую, Крысціна, за гэты праект, які вельмі важны для кожнага беларуса сёння. Спадарства, пазначанае жоўтым, з лёгкасцю можна знайсці ў інтэрнэце. Разумею, што гэта складана, але варта памятаць пра наш беларускі боль. Крысціна Дробыш, аўтарка ідэі, менеджерка праекту «Пазначанае жоўтым». Дзякуй. Такі погляд на падзеі серады. Дзякуй, што былі разам. Сергей Пацасонны. Добрага вечара і да сустрэчы.